Мы вітаем вас у новым падкасце «Усход-захад», падкасце пра беларускія рэгіёны, а дакладней пра два гарады — Магілёў і Гродна, Гродна і Магілёў. Мы будзем расказваць пра іх падабенствы і адрозненні, параўноўваць іх, каб зразумець, ці сапраўды гэтыя два канцы Беларусі настолькі розныя, ці, можа быць, у наш нашмат больш агульнага, чым мы думалі раней. Гэтым будзем разбірацца мы, Алексей Шота, краязнаўца з Гродна, і мой суразмоўца Алексей Бацюкоў, краязнаўца з Магілёва. Вось пачнем мы з такой тэмы, якая мяне асабіста даўно хвалявала, на якую я выпадкова наткнуўся ў адзін момант. Я бы назваў гэта пэўнай сталічнасцю, прэтэнзій на сталічнасць. У Гродні яна даўно выражаная ўжо ў рознай форме. Я ў пэўны момант зразумеў, што Магілёў, дзе я ніколі не быў, але ў мяне ёсць адтуль колькі сяброў, таксама прэтэндуе на пэўную сталічнасць. Может быть, калі нас зараз слухаюць жыхары Мінску ці эмігранты з Мінску, яны абурацца, але так ёсць. Можа, ты, Лёша, раскажаш, як это у вас выглядае ў Магілёве? Можа, я памыляюся, можа, няма ніякай прэтэнзіі на сталічнасць. Ну, для мяне толькі што стала адкрыццём, што, оказывается, у Гродна даўняя традыцыя вось гэтай сталічнасці. Прызнацца, ну, я ведаў, што там каралеўскія часам бывалі, там была каралеўская рэзідэнцыя, часам там былі сходы, былі сеймы. Ну, што гэта дае падставы Гродна зараз выміраць нейкую сваю сталічнасць, гэта, прызнацца, ну, не Моя ведаў. пакойная бабуля 30-х гадоў нараджэння казала, што, маўляў, это яшчэ ў яе дзяцінстве у яе закладалі настаўнікі. Потым это пра это раскажу. Пра такую прэтэнзію я зразумеў толькі ў адным выпадку, калі быў на музейным форуме ў Горадні, то заўважыў, што там кошты на арэнду жытла такія самыя, як у Менску. Гэта так, асабліва зараз. Яшчэ Фанабэрыі турыстычны сезон. сталічны, напэўна, хапае. Што да, што называецца, абгрунтаванасці вось гэтай сталічнасці. У Магілёва абгрунтаванасць у сталічнасці, яна мае наступныя прычыны, мае наступныя сыходныя дадзеныя. У Магілёў планавалася перанесці сталіцу ў часы, калі у міжваенныя часы, у часы, калі мяжа з Польшчай праходзіла праз тридцать, за, ну, за 30 кіламетраў ад Менска. У міжваенныя, я правильно пачуў? Таму У што, міжваенныя часы. заўсёды нас вучаць, што гэта такі Мінск быў разбураны ў 45-м годзе моцна, што хацелі ў 45-м перанесці ў Магілёў. Оказывается, гэта ранейшая гісторыя, я першы раз гэта чую. Сапраўды, цікава, што гісторыкі у Магілёве і ў Горадні могуць пра адзін пра аднаго даведвацца вось вот так раптам. Да, да, да ты што? Так, сапраўды, калі мяжа праходзіла пад Слуцкам, да, где-то там, в районе, Дашковічы там нейкія, можа? В районе сучаснай станцыі Беларусь, чыгуначнай. Дык вось, У раёне станцыі Негарэлая, мне бліжэй на кірунак на Баранавічы і Брэст, напэўна. Дык вось тады стаяла пытанне даволі востра перад уладамі, што гэта занадта блізка для сталіцы БССР, такая мяжа пад самым Менскам. І абмяркоўваліся тры гарады, адпаведна, трошкі далей на ўсход, Віцебск, Магілёў і Гомель, але вырашана было на той момант, што Магілёў найбольш падыходзіць па колькасці насельніцтва і па таму, наколькі ён насычаны прамысловымі прадпрыемствамі. Прайшлі мерапрыемствы, першасныя мерапрыемствы па пераносе сталіцы, ужо пачалі перабудоўваць горад. У Магілёве пабудавалі дом ураду. У Магілёў быў перанесены беларускі гістарычны архіў, які размяшчаўся аж да 80-х гадоў у касцёле святого Станіслава ў Магілёве. Потым толькі ён будзе перанесены ўжо ў Менск, але беларускі гістарычны архіў ён знаходзіўся доўгі час менавіта ў Магілёве. Так, гэта адзіная інстытуцыя, якая атрымала вось, ну, якая ажыццявіла вось такі рэальны перанос ў Магілёў. У 39-м годзе мяжу перасунулі, всё, і гэты праект наглуха быў забыты, але вось менавіта такія уторгненні ў цела гістарычнага Магілёва адбыліся і засталіся да гэтага часу. У нас ёсць цэлы праспект, які з'яўляецца сведкай вось гэтай перабудовы і перапланіроўкі. Вось я чуў такую байку, дарэчы, наконт таго, што Менск у міжваенныя часы быў занадта блізка мяжы вот варожай буржуазнай Польшчы, што быццам бы калі будавалі тэатр оперны па праекце Лангбарда, то ён жа меў быць насамрэч значна вышэйшы, больш вот гэты зікурат меў быць вышэйшы, і наверсе мела быць вялізная статуя Сталіна, але яе пабаяліся ставіць, бо занадта блізка палякі маглі б нават артылерыяй састрэліць яго, бо так блізка да мяжы сталіцы яго было б бачна з Польшы, этого Сталіна. Но это, конечно, байка, я думаю, і тут нешта з фізікай і оптыкай мала агульнага мае, але такое давялося чытаць. Вось гэта адзіная такая прэтэнзія на сталічнасць Магілёва, бо кажу, Ну, калі я так казаць чуў, што прямо пасля Другой сусветнай хацелі перанесці. Это фейк, это байка? Ну, про такое у нас практычна нідзе, ну, не гаворыцца, не абмяркоўваецца, потому что это ўжо в любом выпадку это рэха того, значит, проекта по пераносе. А что до такой вот сталічнасці і выключнасці Магілёва, то, конечно, падстава не толькі вось у гэтым акце, але ў тым, что Магілёў па сутнасці яшчэ з часоў сярэдневякоўя такого, ну, ўжо сталага сярэдневякоўя, з конца 16 стагоддзя, гэта другі па значэнні горад у Вялікім Княстве Літоўскім па эканамічным значэнні. Я толькі чуў, што там быў замак моцны, што ён быў вельмі добра абаронены горад. А вось я Гэта не адзіны ведаў. горад Працягвай. на тэрыторыі ВКЛ, на тэрыторыі Беларусі, у якога не толькі замак быў добры, моцны, абаронены, але цэлых тры лініі абароны. І прычым усе гэтыя лініі абароны, яны забяспечваліся самімі магілёўцамі, самімі гараджанамі, і яны цалкам функцыянавалі, яны Якое рэальна стагоддзе было? Гэта з 16 стагоддзя То есть пачынаючы это уже до были 18. сучасныя такія фартыфікацыі бастыённага Ну, так. тыпу, такія еўрапейскія, нармальныя, дарагія. Абсалютна еўрапейскія фартыфікацыі. Адна лінія — гэта ўласна сам замак, другая лінія ахоплівала старую частку горада, а трэцяя лінія ішла па палях, па лясах, ну, не па лясах, там па ярах па всякіх, і ахоплівала практычна ўвесь горад, абараняючы яго з усіх бакоў, там і нават за Дняпром. Лічыцца, што ішла асобная лінія абароны, прычым такая грунтоўна пабудаваная. Але што мы всё про Магілёў да про Магілёў? Ну так, ну, мне цікава даведацца. Так, ну, выглядае на тое, што ўсё ж такі мой горад мае больш такіх прэтэнзій розных, разнастайнай больш аргументацыі. Я падрыхтаваўся сабе, тут на паперку выпісаў усё. Канешне, калі, напэўна, ісці так гістарычна, храналагічна, то дагэтуль вельмі шмат кажуць, вот кажу, это, напэўна, пакалення ўжо маіх бацькоў і дзядоў таксама, ну, бо я акурат з такой сям'і вельмі гарадзенскай, там ужо 6 пакаленняў у Гродні жылі, гэта такі чыста гарадскія людзі, у мяне ніколі не было вёскі і бабулі на вёсцы. Вось трэцяя сталіца Рэчы Паспалітай — это прям такі доўгі міф. Выбачаюся, Так. выбачай. То бок афіцыйна, дакументальна гэта не было зацверджана ніякім чынам? Ну, мне пра гэта невядома, это просто была рэзідэнцыя караля, так, просто яго любімы горад. Усё роўна, ну, каранаваліся ў Кракаве ўсе традыцыйна, так, умоўна, трон гэта віленска-варшаўскі, ну, раней віленска-кракаўскі, пакуль палякі не прынеслі сталіцу, але каб вот Гродна меў такі статус, ну, вядома, там адбываўся кожны трэці сейм Рэчы Паспалітай. Гэта суперважны аргумент, пачынаючы з 1673 года. Але ўжо вельмі хутка, насамрэч, пасля таго, як это было прынята, пачалося масавае выкарыстанне ліберум вето, то есть гродзенскіх сеймаў большасць так была сарваная насамрэч. Фармальна-то яны былі, толькі нічым это не скончылася. Да? І у пэўным сэнсе на гэта можна рабіць акцэнт. Ну, толькі калі так даследаваць тэму, то высвятляецца, што кожны трэці сейм меў адбывацца ў Літве. Там прям не было такого, что прям у Гродні. Ну, Гродно выбралі па там шэрагу прычын камунікацыйных, ну і таму, што там у выніку збудавалі гэты новы палац, да, новы замак. Вось, які хаця Аўгуст другі, але толькі Аўгуст трэці яго рэалізаваў. І калі адысці у сённяшняга дня ў нейкі міжваенны час, вот пры паляках, то як горад сябе турыстычна прасоўваў, то у асноўным там было два бренды, гэта горад Ажэшкі і горад Баторы. А вось на гэтых двух асобах, Эліза Ажэшка, Стэфан Баторы, уся турыстычная тэма, увесь бренд горада будаваўся. І вот калі браць толькі Баторы, это акурат, да, таксама, яшчэ да таго, як фармальна ўжо Гродна зацверджаны быў як сеймавы горад, вот кароль так яго любіў, і вот на гэтым гэты міф трэцяй сталіцы Рэчы Паспалітай будуецца. Гэта такі больш даўні, ёсць больш сучасныя. Дзесьці, мне так падаецца, я магу памыляцца, можа, хтосьці напіша ў каментарах потым, што можна інакш это растлумачыць. Мне здаецца, што акурат як было 90 гадоў абвяшчэння БНР, Беларускай Народнай Рэспублікі, прыкладна тады неяк пачаў моцна прасоўвацца ў незалежных колах такі тэзіс, што Гродна — другая сталіца БНР. Ну бо На падставе чаго? Ну, як з Менску уцяклі, як Менск знялі бальшавікі, то з яго уцякла рада БНР, і яна пэўны час абаснавалася ў Гродня перад тым, як эвакуавацца ўжо ў Літву. Так, вось, і значит, там былі паседжанні, то есть реально ёсць как бы балкон знакаміты, на якім там выходзілі усе гэты урад БНР, ёсць там будынак гатэля, дзе яны заседалі, дзе здымалі нумары, ёсць вельмі знакамітае фото: беларускі корпус, вайскоўцы стаяць там, бел-чырвона-белы сцяг. І гэта фото, это место просто так забаўна, что зараз гэта палац архіепіскапа праваслаўных. Про другую столицу БНР ты мяне здзівіў тым, что у нас, у нашым магілёўскім грамадстве, сярод гісторыкаў панавала увесь час меркаванне, что не тое что Магілёў — другая столица, не, что Магілёў — гэта адзіны сталічны, так, адзіны губернскі горад на тэрыторыі Беларусі пасля Менска, які прызнаў незалежнасць БНР, прычым на прадстаўнічым, на даволі таким ну, таким людным, шматлюдным дэпутацкім пасяджэнні, где былі прадстаўнікі практычна ўсіх грамадскіх арганізацый горада рознага нацыянальнага кшталту, складу. Менск тады уже быў под арміяй кайзера, немцы тады ўжо былі і ў Магілёве, толькі частка Магілёва засталася под уладай бальшавікоў. І вось у гэтых умовах адзін магілёўскі актывіст на той час, Каханович Михаил, ён збірае, ну, ён стаў ініцыятарам сходу прадстаўнікоў грамадскіх арганізацый, і там было штосьці каля 129 дэлегатаў, якія прадстаўлялі і яўрэйскія арганізацыі, і агульнарасійскія арганізацыі, і канкрэтна магілёўскія, там всякие дабрачынныя, культурніцкія, асветніцкія, і яны ўсе без спрэчак практычна прызналі БНР, Беларускую Народную Рэспубліку. Это было у 18 годзе, да прыходу сюды бальшавікоў, хотя бальшавікі тады ўжо, по-моему, паспелі зрабіць тэрор у Віцебску, то бок баяліся мясцовыя жыхары, даволі моцна так баяліся, як бы згуртаваліся вакол ідзеі БНР. Штосьці падобнае ці адбывалася ў Гародні? Вось про такое мне невядома, хотя, конечно, этот перыяд я не так добра даследаваў. Тут вось можна было б калег, конечно, подключыць з Гродна, хто зараз у Гродня, калі б была магчымасць, бо ёсць пэўная праблема наогул, что вось Гродна з моманту, як яго у восенню 15 -го года занялі немцы, 1915, з таго моманту там была такая незразумелая сітуацыя. Она была зразумела, пакуль немцы там былі, а калі у Нямеччыне здарылася рэвалюцыя, фактычна заканчивается Першая сусветная вайна, тады ёсць пэўны перыяд, калі недакладна зразумела, а хто ў Гродне пануе. Таму что немцы яшчэ займаюць Гродна, каб там быў парядак, не было анархіі, але, ну, вайна ўжо скончана, так, адбылася рэвалюцыя, і яны чакаюць толькі, калі дадому паехаць як мага хутчэй, калі ўжо прыедзе цягнік, яны эвакуюцца да сябе. І адпаведна, каму горад тэрытарыяльна, якой краіне прыналежаў вось з моманту, як заканчивается Першая сусветная, это вялікае пытанне, бо как бы Расійскай імперыі уже няма як таковой, да, ёсць вось это бальшавіцкая Россия, але там няма бальшавікоў у Гродні, ёсць немцы, якія там для парядку, і ёсць па ўсёй тэрыторыі заходняй Беларусі ствараецца так званая самопомац, самооброна, прабачце, да, землі гродзенскія, напрыклад, это польскія такія парамілітарныя арганізацыі, якія потым уступаюць у легіёны Пілсудскага, становяцца нармальным войскам, змагаюцца за то, каб была Польшча. Ну і плюс ёсць інтарэсы Літвы, да, бо выдаваліся нават маркі паштовыя, ну, як выдаваліся, это былі старыя царскія маркі, на якіх немцы печатали сверху свою печатку, что это немецкая марка, а потым ўжо як 18-19 год, там уже літоўцы печатали свою печатку сверху пасля расійскай, пасля нямецкай, что это літоўская марка, потым палякі. І вось есть такія маркі у калекцыянераў, дзе некалькі печатак, тому что это один значак паштовы, але ён быў у чатырох розных краінах. Таму вот акурат ураду БНР там было складана пра сваю легітымнасць сказаць, да, хаця вось было войска, вось нейкі атрад, который реально існаваў, яно на фото існуе, это атрад мы бачым, да, але пра уплыўнікі, пра рэальнае кіраванне у Гродным боку БНР, ну, напэўна, казаць не прыходзіцца, хаця існавалі вось это беларускія розныя гурткі, беларускія таксама грамадскія арганізацыі, і нават ужо пазней, у 20-е гады, можна ў польскай прэсе пачытаць, што вот ёсць такі кляштар былы праваслаўны, который такі закінуты, там адзін стары манах жыве, кляштар это уже фактычна ну, не руіна, але такі занядбаны, і кожнае 25 сакавіка гэты стары манах вывешвае над уваходам над брамай кляшторнай бел-чырвона-белы сцяг неіснуючай беларускай дзяржавы. Так пісалі журналісты польскія ў 20-х годах, бо акурат у часы вот да першай сусветнай на базе этого кляштара там быў гурток беларускай моладзі даволі актыўны. Да, ну, тут зараз я уже перайду да тэматыкі, напэўна, какой-нибудь Зоські Верас і так далее, а гэта зусім іншая тэма, бо гэта можна глыбока капаць. Але я бы, калі так дыягназаваць рэальны ўплыў рады БНР на Гродна, все-таки ён, ну, больш быў сімвалічны. Алексей, дазволь офф-топ такі, тэма трошкі бліжэйшая да нашага часу. У 20-м годзе все-таки собираліся далучыцца да Польшчы? Які жах. Не ведаю, ці варта такую тэму у наш вельмі добры апалітычны, гістарычны, культурны падкаст цягнуць. Ну, насамрэч, раскажы ўжо, гэта, як ёсць. Гэта Як ёсць хорошы насамрэч. заход на троху іншую тэму, што все-таки гродзенцы сябе лічаць самымі лепшымі, самымі такімі правільнымі ў Беларусі. І вось, спадзяюся, нас ніхто не слухае з Гомеля, таму што часам, як хочуць пра чалавека сказаць, што он такі трохі недалёкі, то могуць сказаць: «Ты што, гомельскі?» Вось, дарэчы, пра Магілёў такога няма, не кажуць. Это я не хаваю перад табой, сапраўды. І у нас доўгі час так жартавалі, што трэба ўвесці візы для мінчукоў. Ну, мінчукі прыязджаюць у Гродно масава, тыя турысты, они такія шкодныя, вось гэты Мінск, он высмоктвае рэсурсы з усёй краіны, гэта такі горад вурдалак, горад вампір, вось рэгіёны ён абяскроўлівае, таму хаця бы трэба візы для мінчукоў, каб хоць месяц ад іх карысць. Но это ўсё было яшчэ ў часы там да ковіду і всех гэтых гісторый, которые потым адбыліся з намі, калі мы так жартаваць можна было. Таму не, места, дарэчы, нават у межах жартаў, мне здаецца, не было. Хаця вось памятаеш, была тэма зноў жа пра сталічнасць Гродна, калі былі адныя з вучэнняў вайсковых на захадзе Беларусі, так, і тады, калі прыдумалі эту вейшнорію смешную, ну вот у Гродне яна замацавалась некалькі гадоў, гэты мемчык быў такі жывы, калі пра яго ўсе ўжо астатнія забылі, то сапраўды казалі, што думаеш, вейшнорцы, мы ж не беларусы. Зразумела. Ну, падтрымаю наконт прэтэнзій да Мінска. У Магілёве прэтэнзіі да Мінска былі яшчэ ў старажытнасці. Можа быць, ведаеш, такі быў жарт, ну, не жарт, а, як это сказаць, показка такая была, у народзе хадзіла пра гарады Беларусі. У Мінску жывуць па-свінску, у Слуцку жывуць па-людску, у Віцебску ўсё кепска, у Дрыбіне даюць па рыбіне, а мы з Магілёва, дзе ўсё справядліва. У нас сказалі: у Мінску ўсё па-свінску, у Гродно ўсё модна, а Астравец свету канец. Да, як і цяпер, в прынцыпе. У прынцыпе, да, абсолютно такая достойная, реальная, не показка, а просто назіранне за светом, я б сказаў. Дакументальная. Ну, цалкам. Верагодна, гэтая показка ў кожным горадзе хадзіла, надта ўжо яна мае шмат варыянтаў, напэўна. Ну, это, дарэчы, пра сталіцы, калі мы кажам, мне ўзгадваецца адразу ў Беларусі тры сталіцы: Мінск, Бабруйск і Пляшчаніцы. Гэта шмат можна такога узгадаць, напэўна. Дарэчы, наконт свету канец, трэба хіба прызнаць, што зараз Гродна свету канец больш, чым Астравец, таму што калі нас абрэзалі ад мяжы, калі пазакрывалі памежныя пераходы з польскага, літоўскага боку, бо Гродна апынулася ў абсалютным тупіку транспартным. То есть гэта такі зараз вугал Беларусі, адкуль можна толькі ехаць, ну, на Мінск ці на Брэст фактычна. То есть захад Так, і а на поўнач. Латвію, на Літву няма? Ну, гэта ж, Праз Віцебскую? не наўпрост, да, трэба ехаць фактычна вось так, да, на Віцебскую вобласць. Таму сам вот горад Гродна ў такім трохкутніку апынуўся ў вуглу, заціснуты. Зусім Эканамічна не гэта ударыла па-сталічнаму. па Горадні? Цяжка сказаць. Зараз жа, ну, вся эканоміка Беларусі все-таки переарыентаваная моцна на Расію, таму, напэўна, па такім, ну, пэўным дробным бізнесе, па вось людзях, якія вазілі на сабе тавары, На перапродаж, на куфары прадаваць штосьці там, польскія тавары, літоўскія, на сувязях паміж людзьмі і, напэўна, таксама, ну, пэўным сэнсе на турыстычнай сферы. Спекулянтах, карацей, на спекулянтах. Ну, я бы не сказал спекулянты, люди зарабляюць як могуць. Я не настроены так у адносінах да іх. Хорошо. Ну, я бы сам гарадзенец. Ну і турыстычная сфера, і трэба было хутка перастройвацца, бо калі я яшчэ працаваў у турыстычнай сферы, вадзіў экскурсіі, вось у такі доковідныя часы і потым, калі пачалося аднаўленне ўсяго ў 21 годзе, часткова 22, то тады яшчэ, канешне, зараблялі мы ў турбізнесе на паляках, на літоўцах, а зараз гэта цалкам расійскі турыст, да, таксама пэўна пераарыентацыя. Дазволь яшчэ такое пытанне для удакладнення. Горадна, Горадня, Гародня, як правильно? Это тэма для асобнага подкаста. Вельмі вялікая спрэчка ёсць, таму што я зараз калі скажу, што найбольш Гардинас, Гардинас. Гартен по-нямецку. А по-літоўску? Гардинас, так. Гардинас. Ну, мы так жартуем, что давайте уже по-немецку Гартен. Вось, а насамрэч я зараз так пажартаваў бы таксама, што трэба было б спытаць у былой нацыянальнай большасці гарадзенскай, это у яўрэяў, іх уже амаль не засталося, яны стагоддзямі былі нацыянальнай большасцю, абсалютнай нацыянальнай большасцю ў горадзе, хай бы яны вырашалі. Вось, так то цяжка, таму што я б сказаў зараз Горадня і сказаў бы, это найбольш абгрунтавана, гэтаму ёсць найбольш, ну, найбольш сэнсоўна з пункту гледжання гістарычна-філалагічнага, і адразу б налецелі гарадзенцы, які б сказалі, што Горадню прыдумалі мінчукі, а все у нашым горадзе кажуць Гародня насамрэч, так, а іншыя б сказалі, нет, это ж прыдумаў наогул Караткевич, а он наогул не из нашего региона. І давай не будем это варушыць, таму што мы самі, гарадзенцы, не ведаем. Я таму стараюся заўсёды выкарыстоўваць проста нармалізаваную сучасную вось версію Гродна, якая, ну, паходзіць, якая прынялася таксама ў рускай мове, а все это з польскай, бо Гродна это все-таки з польскай мовы прыйшло і ў рускую, і беларускую, і яно ўжо нармалізаванае у слоўніках і усюды зразумела. Бо там, дзе два гарадзенцы, там тры меркавання горад правильно называць, таму я бы это не лез. У нас такая хвароба вельмі хутка прайшла, она у нас пачалася ў 90-х годах, калі пачаліся такія версіі, што трэба называць не Магілёў, а Магілеў. Нават ёсць такі верш «Магілёў, а быў жа Магілеў». Гэта першы радок верша, апублікаванага ў 90, по-моему, 7 ці 96 годзе пад аўтарствам Ігора Александровича Мразлюка. Так ён пісаў вершы. Нечаканы госць у нашым падкасце. Ну, што? Вось, такім чынам, ну, што маецца на увазе, што где-то вот у пачатку 90-х шла такая, мол, типа, насамрэч, мы там не Магілёў. Но это даволі хутка всё закончилось, потому что подняли документы, поглядели, что а адкуль могла бы взяться такая форма Магілеў? Ці адпавядае на беларускай мове, як бы развели руками, да не, у нас, ну, няма нічога, што пра гэта казала. І наогул гэтая форма нам, можа быць, дзесьці толькі сустракалася ў нейкіх польскамоўных там выданнях, у польскамоўных нейкіх крыніцах, і палічылі, што это такі нягеглы паланізм, который, ну, не прыжыўся, карацей. Добра. Так, што у нас яшчэ з тэму на сённяшняй размова была? Я яшчэ не всю сталічнасць прадставіў гродзенскую, далёка не всю, таму што была трэцяя сталіца Рэчы Паспалітай, другая сталіца БНР, і яшчэ у 2014 годзе нас абвясцілі культурнай сталіцай Беларусі. Але паколькі тытул переходящий, я так разумею, што Магілёў таксама абвяшчалі некалі. Ён быў нават культурнай сталіцай адначасова і Беларусі, і СНД. Ого. А это адчулася неяк? 15-ы год, здаецца, гэта быў. А, так адразу пасля нас. То мы перадалі вам эстафетную палочку. Ну, знаете, мы все-таки были повыше по статусе. Конечно, в городе вот сувязь з гэтым змянілася, бо я памятаю, што ў Гродні налепілі вельмі шмат афіш. Была неверагодная змена, значит, усе мерапрыемствы, которые праходзілі ў горадзе, цяпер праходзілі ў сталіцы. Все. Вот эта змена была, ну... У нас проходили все тыя ж конкурсы самадзейнасці, але это уже были конкурсы у межах сталіцы, у межах культурнай праграмы «Сталіца», культурная і так далей. На усіх грамадскіх Ну, на всех гэтых вось культурных установах, і у тым ліку і на тых, у якіх я працаваў, абавязкова вісела, значит, вот эта вот растяжка «Могилев — культурная столица 2015». Абсолютно ідэнтычная у нас была сітуацыя. Таксама все, что і так было запланавана, все праводзілася кожны год, толькі под новымі лозунгамі. Адзінае, что все-таки у нас гэта, ну, гэты тэрмін, гэты вось тытул, его так людзі ўспрынялі, ну, мне здаецца, вельмі пазітыўна, вельмі так інтэрналізавалі яго, у сябе впитали як губка. Таму что яшчэ пэўны час уже, как культурная столица переехала у Магілёў, все роўна все казалі ў Гродня там: «Мы культурная столица». І тады ВКонтакте быў папулярны, такая соцсетка, тады пастваралася куча групаў, которые называліся «Моладзь культурнай сталіцы», там кшталту «Движ культурнай сталіцы». І вось прям, ну, людзі вельмі гэта добра ўспрынялі, кшталту: а навошта потым яшчэ кудысьці эту сталіцу пераносіць? Яна хай уже заўсёды будзе ў Гродно, все равно няма больш культурных гарадоў у Беларусі. Ну, это прям было вельмі пазітыўна ўспрынята гараджанамі, я это добра памятаю. Вось у меня яшчэ такое пытанне. Глядзім, у нас у Магілёве, выбачаюся, сярод гісторыкаў падкрэсліваецца вольны статус Магілёва. Магілёў гэта быў у часы Вялікага княства Літоўскага на працягу там с 1577 года по 1840, ну вот можно подлічыць тоже, там больш за 200, там 30, где-то 250 гадоў, цалкам вольны горад, абсолютно сам по сабе. А ці быў такі вопыт вольнага горада ў Гародні? Але гэта маецца на ўвазе вольны горад, ну, гэта звязаны з магдэбургскім правам ці пра што ты кажаш зараз? Так, это вольны город, так, бо вольны горад, ведаеш, вольны горад Гданьск был, да, ў міжваенны час под контролем Лігі нацый. Тут пра тэрміналогію: маецца на ўвазе самакіраванне, так? Самакіраванне, так, менавіта. Ёсць вось гэта тэма ў Гродні, она, на мой погляд, я пра яе думаў, калі рыхтаваўся да падкасту, мне здаецца, она у нас па нейкай прычыне не звязана вот з гэтымі прэтэнзіямі на сталічнасць. Так, дакладна, то, что город магдэбургскі, гэта важно. Вось была эта кніга якім-то на годзе 2000 ці 12 выдадзена, уже не памятаю, «Магдэбургская Гародня» Юры Гардзеева, перапрацаваная адна з яго навуковых прац. І наогул вось гэты бренд «Магдэбургская Гародня» менавіта грамадства, яно старалася прасоўваць. Ну, акурат улады мясцовыя ніколі на это увагі не звярталі, бо калі яны звярнулі ўвагі на вось самакіраванне, то потым трэба было б как неяк патлумачыць, а чаму раней выбіралі там раду, лаву, чаму там наогул умоўна быў там какой-нибудь войт падсправаздачны как бы не прэзідэнту. Ну, а сёння у нас няма самакіравання ў Беларусі, таму рабіць акцэнт на то, что это вольны горад, гэта было бы трошки нелагічна для гродзенскіх уладаў зараз, напэўна. І другое, то, что ратушы ж няма, і калі бы яны пачалі прасоўваць тэму магдэбургскай Гародні, то тады трэба было б яе адбудоўваць, хутчэй за ўсё, а гэта, ну, ніхто гэтым не зацікаўлены зараз. Таму А гэта ратуша тэма была? ёсць. Ратуша была Так, ў горадзе? ратуша была, ад яе застаўся адзін элемент, гэта ў фарным касцёле на вежы касцёла гадзіннік. Гэты гадзіннік старэйшы касцёл. Касцёл асвяцілі ў 1705 годзе ўрачыста, а гадзіннік, наколькі я памятаю, ацэньваецца на пачатак 16 стагоддзя. Вось, то Шикарно, есть ён на шикарно. некалькі стагоддзяў старэйшы за вежу, таму што ён быў з той ратушы, самай першай гарадзенскай ратушы, якая ў 16 стагоддзі з'явілася, якую пазней у 17 час вайны з Масквой спалілі, але механізм удалося выратаваць. Таму вось эта вся тэма магдэбургскасці, яна ёсць, яна просто ідзе паралельна, гэта іншая тэма, я бы яе никак не звязваў са сталічнасцю. Там Хорошо. і іншыя падыходы. Тады все-таки, калі вяртацца да сталічнасці, ну вось у Магілёве ад сталічнасці застаўся дом ураду. А яшчэ засталіся маршруткі. Маршруткі, две сталіцы. У надо яшчэ у нас ёсць некалькі будынкаў, которые атачаюць дом ураду, якія таксама былі створаныя менавіта пад сталічны статус. У гэтых будынках павінны былі пражываць супрацоўнікі міністэрстваў і ведомстваў, якія павінны былі працаваць у гэтым доме ўраду. І таксама будынак зараз ён называется Беларуска-расійскі універсітэт, а раней гэта была там школа НКВД, школа, значит, потом машынабудаўнічы універсітэт. То бок такі архітэктурны ансамбль сталічны у нас застаўся. А якія артэфакты, можа быць, якія-небудзь такія вот таксама кропкі памяці засталіся ў Гародні звязаны са сталічнасцю? Ну, напэўна, гэта калі мы вот бярэм эту сталіцу Рэчы Паспалітай, гэту сеймавую сталіцу, гэта замкі два. каралеўскіх замкі. Хіба это адзіны горад, дзе два каралеўскіх замкі і абодва звязаныя з сеймамі. Так ці інакш, фактычна ў старым замку, там она падзелена зараз сцяной, але будуць рэканструяваць, напэўна, знясуць эту пазнейшую сцяну. Ёсць цэлая зала, дзе реально адбываліся паседжанні сейму. Ёсць новы замак, дзе таксама адбываліся паседжанні сейму, і ёсць будынак палацу Сапегаў, які называюць Батор'еўка. Это неправільна, гэта фейк гістарычны, это з Батор'ем не звязана, і там таксама адбываліся пасяджэнні. Адзін час таксама пасяджэнні адбываліся у фарным касцёле, бо он просто вельмі вялікі. Это все ў той перыяд, калі яшчэ новы замак не паўстаў, яго толькі будавалі. То бок некалькі лакацый, дзе мы дакладна ведаем, здаў парламент нашай краіны на той час, Рэчы Паспалітай. Ну а калі пра другую сталіцу БНР, то ёсць мапка ў інтэрнэце, можна яе загугліць, знайсці. Ёсць просто пэўныя лакацыі, дзе так спыняліся тагачасныя міністры, і гэтыя будынкі дагэтуль некаторыя існуюць, не ўсе. А вот, напрыклад, ці ёсць у Горадні вуліцы, названыя ў гонар каралёў Рэчы Паспалітай, якіх-небудзь дзяржаўных дзеячоў эпохі Рэчы Паспалітай? З гэтым складана вельмі. Ёсць вуліца Стэфана Баторія. У нас таксама. Яна вельмі Не, кароткая. у нас Льва Сапегі, у нас Льва Сапегі, выбачаюся. Яна вельмі кароткая, гэта былая вуліца, ці не Клары Цэткін, ну я уже не памятаю, як это было ў савецкія часы, она называлася. Сэнс у тым, што сама плошча рынкавая былая, сёння плошча Савецкая, яна у міжваенны час называлася плошча Баторія, і была ідэя, каб у 90-х ей вернуць назву плошчы Баторія. Але тады все ж таки яшчэ не ўсіх камуністаў пагналі, да, потым гэта вернулася старая новая ўлада, ну і удалося назваць толькі вулачку невялікую побач з плошчай, там літаральна 8 хіба дамоў стаіць, але гэта цэнтр горада. Больш пра той перыяд, ну, цяжкавата. Вітаўта калісьці хацелі назваць вуліцу Сацыялістычнай, было, наколькі я памятаю, рашэнне гарадскога савета ў 90-х, яно ніколі не было рэалізавана. І гэта правяралі, гэта факт. Калі выслаць на вуліцу Вітаўта ў Гродна ліст, ён прыйдзе на той самы адрас, на вуліцу Сацыялістычную. Таму што ў даведніках Белпошты дакладна у Сацыялістычная ў скобках Вітаўта напісана. Прынамсі, было так у 2010-х, у сувязі з тым, што это было перайменаванне, которое не скончана. То есть оно нібыта здарылася, але яго не рэалізавалі, хаця рашэнне было. А так-то, канешне, на жаль, малавата у тапаніміцы гарадской зараз і гэтых тэмаў. Трохі там дадаюцца розныя паўстанцы часоў паўстання Каліноўскага, так, як Польша называецца, студзеньскага паўстання. Ёсць героі ўжо беларускія дваццатага стагоддзя, літаратары, нейкія культурныя дзеячы, менавіта гарадзенскія. Але каб вось той эпохі Рэчы Паспалітай у назвах вуліц ці плошчаў, здаецца, вобмаль. Я вось акрамя зараз канкрэтна так па-хуткаму, акрамя Баторія, нікога не могу згадаць. Магчыма, іх просто няма. Яшчэ трошачкі ў бок паспрабую цябе адвесці для того, каб по-рознаму паглядзець на тое, як грамадства засвойвае тэму гістарычнай памяці і эксплуатуе яе ў сваім практычным жыцці, у такіх звычайных жыццёвых рашэннях. Ці шмат у Гародні Альгердаў, Вітаўтаў, Гедзімінаў? Ну, ты сустракаў жа ж, напэўна, людзей, которых імёны такія ёсць. Двух Вітаўтаў сустракаў. Можа быць, можа, трох. Альгердаў. Памятаю аднаго Альгерда ў Польшчы, а ў Гародні, магчыма, ёсць, можа, я просто не ведаю. Ну, мне адразу ўдалося два ці тры Вітаўты. І ўсё. Ну, вось, я, может быть, просто этих, ну, калі гэта калі мяне ёсць сябры, кого так завуць, я зараз забыў, і яны гэта слухаюць ці глядзяць, я вельмі прашу прабачэння, я ў вялікім стрэсе. Але сапраўды, мне здаецца, гэта нейкі такі, ну, як вот палякі кажуць, эвенемент, да, гэта вялікая рэдкасць. Ну, у нас таксама вялікая рэдкасць, хаця ёсць выпадкі, калі у нас імёны такія ўжываліся. Ну, я не буду зараз эксплуатаваць гэтых людзей, іх і так усе ведаюць. Апошняе, напэўна, на што я хацеў яшчэ звярнуць увагу і на што ўжо, в прынцыпе, пра што ўжо сказаў, это то, што дакладна гарадзенцы сябе лічаць, ну, свой горад лічаць, тым упэўнены, турыстычнай сталіцай Беларусі. Прытым гэта Я не ўпэўнены, ці можа зараз мае, можа не мае падставаў. Раней гэта было не так насамрэч. Заўсёды раней у Брэсце было больш турыстаў, а гэта было просто звязана з тым, што ў Брэсце ёсць Брэсцкая крэпасць, і туды увесь былы Савецкі Саюз, это огромная колькасць рускамоўнага народу ездзіла кожнае лета. І канешне, это старая траса алімпійка, хуткая з Мінску на Брэст, просто камунікацыя чыгуначная, любая камунікацыя з Мінску значна лепшая на Брэст, чым на Гродна. Таму фактычна Брэст быў па лічбах, па статыстыцы заўсёды наперадзе. Гэта вот пачало хіба мяняцца, можа, часткова, калі з'явіўся безвіз у 2016 годзе, калі ён потым пашырыўся, і тады Гродна пачало прям прыцягваць масава турыстаў з Літвы і Польшы. Ну, цяпер яны памяняліся на рускіх турыстаў. Дарэчы, трэба было падняць нейкія статыстыкі, паглядзець, хто зараз турыстычная сталіца Беларусі. Я все ж таки думаю, что хоць і гродзенцы лічаць, что это Гродна, я думаю, что ніфіга падобнага, і напэўна, ну так, потому что просто ён вялікі. Яшчэ Віцебск. А, ну это толькі колькі, 2 тыдні ў годзе ці колькі там доўжыцца базар? Так. Я ведаю, што ў Віцебску людзі з'язджаюць з горада, вешаюцца і просто не жывуць в гэтыя 2 тыдні, потому что там жыць немагчыма. А Магілёў прэтэндаваў хаця б на турыстычную сталіцу? Ну, это так, як бы такія Ну, это так низко. Можно, так ну, что нам это даст? У нас, конечно, калі параўноўваць з Гародняй, то, ну, может быть, не такі як бы гістарычны цэнтр захаваны, але ёсць усё ж таки свая вот эта вішенка, ёсць пешаходная вуліца, цалкам практычна такая вся у гістарычных будынках. Ну, іх там большасць прынамсі гэта гістарычных будынкаў. Ну, няхай гэта і конец 19 стагоддзя, не вельмі старыя, але даволі такія, даволі сімпатычная вуліца. Але вось як бы такі дух нейкага такого сапраўднага старажытнага горада, дзе ты не будзеш сустракацца з ніякай такой шэрай саветчынай, ну, напэўна, нідзе не знойдзеш ужо. Улады у нас пастараліся жорстка, яны увесь гістарычны дух вытрахиваюць з горада просто вот метлой кожны Гэта год. Тэма для асобнага подкаста, бо акурат на гэтым тыдні ў Гродні дзве камяніцы развалілі старыя. Я думаю, што гэта тэма прям таксама аб'ядноўвае у болю Магілёў і Гродна, і наогул, думаю, такіх тэмаў, якія аб'ядноўваюць два абсолютно розныя гарады, а можа, і не такія розныя, як мы даведаліся сёння, яшчэ много. І гэтыя тэмы, напэўна, мы абмяркуем у наступных выпусках подкаста. А сёння мы ўжо дастаткова намучылі слухачоў і гледачоў. Задавайте нам ваши пытанні ў коментах, мы постараемся на іх адказаць. І прапануйце тэмы, пра што яшчэ можна пагаварыць у кантэксце вот усход — захад, Магілёў — Гродна. Дарэчы, цікава атрымалася, што фактычна зараз я на ўсходзе, а Лёша на захадзе, мы памяняліся месцамі. Ну да. Дзякуй. Прычым ты знаходзішся ў горадзе, который, можа быть, таксама мае сталічны статус, да? Все-таки там была рэзідэнцыя этого самого императора Российской империи. Ну, але калі мы пачнем яшчэ гэта капаць, то ніколі не скончым. Таму дзякуй, што слухалі Дзякуй нас. Таксама. Дзякуй І вялікі. пачуемся ў наступных выпусках. Да сустрэчы.